Такое рашэнне прынялі на апаратнай нарадзе аблвыканкама. Як падкрэсліў кіраўнік рэгіёна Іван Крупко, бяспека адпачынку на вадзе з пачаткам купальнага сезона павінна быць забяспечана ў рэгіёне паўсюдна. Так, новыя выратавальныя пасты з'явяцца ў Жлобінскім, Кармянскім, Жыткавіцкім, Нараўлянскім, Петрыкаўскім і Чачэрскім раёнах. Мы их обследовали, провели подводное обследование акватории дна. И по решению облсполкома на 2024 год будет создано 6 сезонных спасательных постов. Это делается, опять же, для того, чтобы создать для наших граждан безопасный отдых у воды. То есть это будут новые пляжи создаваться, будет создана полностью инфраструктура. Будет безопасный отдых, на пляжах будут дежурить наши матросы-спасатели. Новые выратавальные посты повинны начать працу с 1 мая 2024 года.